Агрэсіўныя дзеянні КДБ супраць польскіх дыпламатаў Міністэрства замежных справаў Польшчы ўручыла ноту часоваму паверанаму ў справах Беларусі Алексею Панкраценку. Прычыною такога кроку стаўся фільм, паказаны на лукашэнкаўскім тэлебачанні, у якім нібыта выкрываліся спробы вербавання беларускага чэкіста ў Кішыневе польскімі спецслужбамі. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін з вамі цягам наступнай паўгадзіны і на пачатак коратка пра галоўнае за сёння. Параноя перад гэтак званымі прэзідэнцкімі выбарамі ўлады забаранілі здымаць наяўныя з картак замежных банкаў і адмяняюць хакейныя матчы. Сейчас стараются минимизировать риски даже каких-то минимальной протестной активности в Беларуси, поэтому выполняют определенный такой комплекс мероприятий. Лукашенко сустракаецца з арабскімі шэйхамі. Навошта дыктатар выправіўся ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты? Думаю, что Лукашенко туды прыязджае, можа, каб пайсці ў нейкае сховішча, сесці там на зліткі вывезенага золата пасядзець, ці паглядзець там на рахункі банкаўскія. 14 гадоў плошчы 2010. Як беларусы пратэставалі супраць фальсіфікацыі выбараў, якія ўрокі можна вынесці з тых падзеяў сёння? Прачнулася з такім адчуваннем 37-го года, калі ты не ведаеш, прыйдуць за табой ці не прыйдуць. Прадстаўнікі 6 краінаў заклікалі не прызнаваць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў, што маюць адбыцца ў Беларусі 26 студзеня. Заяву падпісалі палітыкі з ЗША, Італіі, Іспаніі, Літвы, Польшы, Украіны і Эстоніі. Між тым, беларускі рэжым працягвае рыхтавацца да дня галасавання. Якія крокі Лукашенка зробіць, каб захаваць уладу, распавядзе Кацярына Гардзеева. Без грошай, інтэрнэту і хакейных матчаў. У гэткіх умовах маюць прайсці для беларусаў прэзідэнцкія выбары 2025. Пра ўвядзенне абмежаванняў, што запрацуюць падчас электаральнай кампаніі, заявілі адразу некалькі айчынных структураў. Ёсць розныя групы, якія б хацелі згуляць на беларускім полі, у тым ліку расійскія, любую сітуацыю, любую палёгку, любую нескаардынаванасць сістэмы можа выкарыстаць якраз Москва, якая ўсцяж імкнецца да таго, каб прадэманстраваць Лукашенка, хто ў доме гаспадар. Гэтак сілавікі папярэдзілі Нацбанк пра, цытата, рызыку здзяйснення супрацьпраўных дзеянняў. Рэгулятар на інфармацыю адрэагаваў і ўвёў для ўладальнікаў картак замежных банкаў ліміты на здыманне наяўных праз банкаматы. Цяпер дасяжная для іх сума 1000 беларускіх рублёў на месяц. Зняць больш можна, але праз касу і паказаўшы дакументы, які пацвярджае асобу. Абмежаванне будзе дзеяць ад заўтра і да 1 лютага. Сейчас стараются минимизировать риски даже каких-то минимальной протестной активности в Беларуси, поэтому выполняют определенный такой комплекс мероприятий. Все те, кто выходит протестовать, кто как-то хотя бы минимально высказывается против Лукашенко, это обязательно люди купленные, обязательно за деньги Запада. И вот эти нарративы, они не только, скажем так, появились в 2020 году. Эти нарративы, в принципе, продвигались режимом с самого начала. Іншае ж абмежаванне датычыць усіх беларускіх інтэрнэт-карыстальнікаў. Яны мусяць падрыхтавацца да поўнага адключэння сеціва падчас правядзення галасавання. Мы этот интернет отключим, чтобы оттуда спецслужбы не управляли нашим обществом. Не дапусціць масавых збораў людзей рэжым спрабуе і праз адмену спартовых спаборніцтваў. Гэтак пра перанос матчу кантынентальнай хакейнай лігі паведаміў клуб «Дынама». Гульні, якія мусілі адбыцца на Мінск-арэне ў студзені, адклалі на люты. Спартовыя аматары называюць змену датаў нонсенсам. Сам жа клуб новага раскладу пакуль не каментуе. Любы фактар, які зараз вельмі цяжка нават спрагназаваць, прадумаць, можа стаць каталізатарам для дзеянняў спантанных, неспантанных, каб не дапусціць нейкай каардынаванасці, арганізаванасці. Канешне, любыя масавыя мерапрыемствы, якія маглі б быць скарыстаныя для рознага кшталту закалотаў ці нейкіх дзеянняў, лепей іх проста не праводзіць. Для адмены масавых спартовых падзеяў ёсць і іншыя прычыны, упэўнены прадстаўнік Белполу Уладзімір Жыгар. За 2 недели до начала самовыборов
Лукашенко, все так называемые силовые службы перейдут на усиленный вариант несения службы. Так называемые сотрудники будут дежурить круглосуточно на избирательных участках, поэтому, чтобы не отвлекать их на такого рода мероприятия, решили перенести эти мероприятия. Гэтак, паводле інфармацыі тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн», 21 студзеня адбудуцца зборы дзейных супрацоўнікаў МУС ды вайскоўцаў запасу, якія раней праходзілі службу ў спецпадраздзяленнях ведомства. Са службоўцаў створаць так званыя добраахвотніцкія групы, якія накіруюць на выбарчыя участкі. Гэтак кантраляваць празрыстасць выбарчага працэсу ў нашай краіне будуць сілавікі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Пастаўкі ў Беларусь грузаў з акупаваных тэрыторыяў Украіны выраслі ў 2,5 разы. Пра гэта заявілі ў супольнасці чыгуначнікаў Беларусі. Гэтак за 9 сёлетніх месяцаў у нашу краіну прывезлі больш за 25 тысяч тонн грузаў, пры тым, што за мінулыя 4 гады агулам толькі 10 тысячаў. Экспорт ідзе пераважна праз чыгунку, аднак сёлета паводле матэрыялаў belgd.com змяніўся склад асноўных грузаў. Цяпер большую частку паставак займаюць металапракат і вырабы з яго. Хаця дагэтуль асноўнымі былі вугальная руда і спадарожныя грузы. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах, на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная мова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове «Бяспека перад усім». Дзякую, што вы з намі. Еўразвяз заклікаў рэжым Лукашэнкі вызваліць пастара евангелійскай царквы Дабравесці Мікалая Хіло. Палітвязень, як сталася вядома, ёсць працаўніком дэлегацыі ЕЗ у Беларусі. Цяпер Мікалай Хіло ў сезон нумар 1 чакае суда, які пачнецца 23 снежня. Прапаведніка вінавацяць у нібыта распальванні варожасці і закліку да санкцыяў. Рэжым у Менску проста тэстуе пазіцыю і рэакцыю ЕЗ. І робіць гэта вельмі правакацыйна. ЕЗ мусіць весці перамовы з Менскамі, адправіць выразны сігнал. Таму што калі Хіло будзе асуджаны, гэта прывядзе да рэальных дыпламатычных наступстваў. Са слоў еўрапейскіх палітыкаў, крокам у адказ на працэс над Мікалаем Хіло можа зрабіцца высыланне беларускіх дыпламатаў з краінаў аб'яднанай Еўропы. Паводле ініцыятывы «Хрысціянская візія» з 1 верасня 20 да 30 лістапада 24 года пад пераслед рэжыму ў Беларусі трапілі 86 святароў. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў правярае гандлёвыя цэнтры ў Беларусі. Кіраўнік ведомства Вадзім Сіняўскі ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў, што ў краіне больш як 1400 такіх аб'ектаў і 14 з іх выклікаюць, цытата, сур'ёзную заклапочанасць. Падставою для правярання стаўся пажар, які 13 снежня адбыўся ў віцебскім гандлёвым цэнтры «Беларусь». Ратаўнікі, якія прыбылі на месца, эвакуявалі з гандлёвага цэнтру больш за 200 асобаў, у тым ліку 4 дзяцей. Цяпер жа стала вядома прычына загарання. Паводле судовых экспертаў да інцыдэнту прывяло кароткае замыканне, бо электрычныя сеткі працавалі ў аварыйным рэжыме. Прадпрымальнікам жа, якія пацярпелі ад пажару у кампаніі уладальніцы гандлёвага цэнтру, паабяцалі вярнуць грошы ды даць на льготных умовах месцы ў іншых такіх аб'ектах. 14 гадоў ад плошчы 19 снежня 2010-го фінал прэзідэнцкай кампаніі ў Беларусі, заснежаны Менск, лунаюць тысячы бел-чырвона-белых сцягоў, дзясяткі тысяч беларусаў ідуць маршам ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. Людзі патрабуюць, каб іхныя галасы не былі сфальсіфікаваныя. Владзіслаў Корсак пра прыгожую і адначасова трагічную гадавіну. Адна з самых масавых акцый пратэсту ў гісторыі Беларусі. 14 гадоў таму дзясяткі тысяч нашых суайчыннікаў выйшлі на цэнтральныя вуліцы Менску, патрабуючы справядлівага падліку галасоў у прэзідэнцкай кампаніі 2010 года. Асабіста я памятаю светлыя абліччы людзей абсалютна рознага веку, спадзеў у іх вачах, радасць ад таго, колькі аднадумцаў крочыць побач. Ужо літаральна праз некалькі гадзінаў усё гэта будзе утаптана амапаўскім ботам у менскі снег.
У цэнтрвыбаркаме тады ведомстве Ярмошынай заявілі, яўка склала больш за 90%. Альтэрнатыўным кандыдатам намалявалі вынікі ў межах статыстычнай хібнасці. Лукашэнку ж амаль 80%. Яшчэ да абвяшчэння вынікаў галасавання сілавікі з выкарыстаннем спецсродкаў напалі на калону, якую вёў лідар кампаніі «Гавары праўду» Уладзімір Някляеў. Самога Някляева моцна збілі. Пазней кандыдата на прэзідэнта выкралі проста з лякарні і вывезлі ў СІЗА КДБ. Я таксама быў у гэтай групе, было сапраўды страшна, таму што журналістаў паклалі тварам у снег, нам нешта да патыліцы прадставілі, крычалі не падымаць галаву, выключыць камеру. На самой плошчы Незалежнасці перад домам ураду сабраліся паводле розных ацэнак да 40 000 чалавек. Адказам на пратэст была брутальная атака сілавікоў. Людзей моцна збівалі, маладой дзяўчыне Майі Абромчык зламалі нагу. Режим должен пасть. Мы не сдаемся. Пачалася просто такая крывавая бойня. Яны білі там без разбору ўсіх, гэта былі і жанчыны, і дзеці, збівалі дубінкамі, шчытамі, нагамі. Вельмі запомніўся такі момант, калі жанчына, недзе так гадоў 50, яна упала на снег, на ёй просто прыгалі. У нас з сабой былі аптэчкі з сяброўкамі, і мы нават паспелі ў нейкія моманты бінтаваць разбітыя галовы хлопцам, таму што проста яны не бачылі, куды ідуць, куды бягуць, кроў залівала твар. Фармальная нагода разгону правакацыя з біццём шкла ў дзвярах дому ўраду. Я, калі там пачаўся гэты весь замес, я стала маліцца ўслых. Яны там крычалі мне вар'ятка, пасля так взялі мяне за ручкі, вы тыя елачкі кінулі, не забралі тады. Упершыню тады я на наступны дзень прачнулася з такім адчуваннем 37-го года, калі ты не ведаеш, прыйдуць за табой ці не прыйдуць. Па мяне тады не прыйшлі. Падчас аблавы затрымалі каля 800 чалавек, у тым ліку журналістаў. Мне аднаму з нешматлікіх удалося застацца на плошчы Незалежнасці перад домам урада. Ужо пасля поўнай зачысткі гэтай плошчы мне ўдалося зняць абсалютна пустую плошчу, дзе не было там ні рыдлёвак, ні сякераў, ні нейкіх агнетушыцелей і гэтак далей. А пасля прыехалі супрацоўнікі беларускага тэлебачання, з якімі былі супрацоўнікі КДБ, і ўсё гэта так прафесійна потым раскідалі па плошчы. Затрымалі і ўсіх незалежных кандыдатаў. Рэжым завёў больш за 500 крымінальных справаў. Рэпрэсіі моцна ўдарылі па дачыненнях Беларусі з Захадам. Уведзеныя санкцыі заходнія краіны пачалі здымаць толькі пасля вызвалення ўсіх палітвязняў. Апошнім на волю ў 2015 годзе выйшаў Мікола Статкевіч. Сярод прычынаў, чаму плошча 2010 не дасягнула сваіх мэтаў, аналітыкі называюць адсутнасцю дэмакратычных кандыдатаў адзінага сцэнара пратэстаў, непадрыхтаванасць да працяглага адстойвання сваіх галасоў ды нават снежаньскія маразы. Апроч таго, я, як кандыдат у прэзідэнты, калі сустракаўся з людзьмі ў рэгіёнах, было відаць, што людзі баяцца. Людзі не гатовыя былі бараніць свабоду, не гатовыя былі бараніць дэмакратыю у Беларусі. Яны прыходзілі на нашыя сустрэчы, таму што проста рэжым паказаў, што за гэта ім нічога не будзе. То есть, людзей не збівалі, людзей не разганялі, яны прыходзілі з задавальненнем, слухалі, падтрымлівалі кандыдатаў. Вось гэтая раз'яднанасць наша тады, конечно, яна была адчувальная і не атрымалася тады неяк аб'яднацца. Тым не менш, падзеі 14-гадовай даўніны паспрыялі выспяванню беларускай грамадзянскай супольнасці. Калі і быў плён ад 2010 года, то толькі ў тых, ці в асноўным у тых беларусаў, которые пасля плошчы вярнуліся. Я ведаю сотні такіх людзей. Пасля жорсткага разгона, пасля збіцця, пасля сотняў адсідак яны вярнуліся і уступілі ў шэрагі грамадскіх арганізацый, палітычных партый. Яны папоўнілі гэтыя шэрагі. І гэтыя людзі, безумоўна, я перакананы, зрабілі шмат для таго, каб адбыўся 2020 год. Сапраўды, 9 жніўня 2020 года рэжым паспрабаваў паўтарыць сцэнар плошчы 2010, скончыць усё адным брутальным разгонам. Аднак
сутыкнуўся ўжо з зусім іншымі беларусамі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Польша ўвела санкцыі супраць прадаўцоў азотных угнаенняў з Беларусі. У новы спіс увайшлі 2 менскія кампаніі ды 1 дубайская. Усе яны звязаныя з горадня азотам, які ўжо і так пад санкцыямі. Наша заходняя суседка абвінавачвае іх у парушэнні забароны на імпарт угнаенняў. Варшава таксама працягвае дамагацца ўвядзення агульнаеўрапейскіх мытаў на угнаенні з Беларусі і Расіі. Пра іншыя падзеі ў свеце раскажа Руслан Ігнатович. Президент Украины провел у Брюсселе ключевые встречи с генеральным секретарем НАТО Марком Руте и президентом Франции Эммануэлем Макроном. На перамовах абмяркоўвалі ідэю міратворчай місіі ва ўкраіне, якую падтрымлівае прэзідэнт Макрон. Зеленскі зазначыў, што дэталі місіі пакуль абмяркоўваюцца. Акрамя таго, ключавым пунктам перамоваў з хаўруснікамі было ўзмацненне украінскай сістэмы супрацьпаветранай абароны. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте запэўніў, што альянс гатовы актыўна падтрымліваць Украіну для ўмацавання яе СПА. Вельмі важна на парадку дня зрабіць так, каб прэзідэнт Зеленскі, ягоная каманда, Украіна аднойчы, калі яны пастановяць, аказалася ў найлепшай пазіцыі, каб пачаць мірныя перамовы. І гэта значыць, што мы павінны зрабіць усё магчымае зараз, каб пераканацца, што калі гаворка ідзе пра супрацьпаветраную абарону, калі гаворка ідзе пра іншыя сістэмы ўзбраення, мы павінны быць упэўненыя, што дамо ўсё, што зможам. Сёння Владимир Зеленскі ўзяў удзел у паседжанні Еўрапейскай рады, дзе сярод іншага абмеркавалі абарону украінскага энергетычнага сектару і бяспеку краіны. Украінскія дроны і ракеты ударылі па Навашахцінскім нафтаперапрацоўчым заводзе ў Растоўскай вобласці. У выніку спецаперацыі СБУ і ВМС Украіны прадпрыемства, якое абслугоўвае расійскую вайсковую лагістыку, ахапіў маштабны пажар. Украінскія медыі паведамляюць пра знішчэнне ключавога абсталявання для перапрацоўвання нафты. Вядома, што атака была камбінаванай. Дроны перагрузілі супрацьпаветраную абарону Расіі, што дазволіла ракетам паспяхова паразіць цэлі. Гэта найбуйнейшы нафтаперапрацоўчы завод у паўднёвай частцы Расіі. Расійскі дыктатар Уладзімір Пуцін выклікаў краіны захаду на дуэль. Недыпламатычную заяву гаспадар Крамля зрабіў падчас традыцыйнай прэс-канферэнцыі вынікі года. Пуцін запрапанаваў еўрапейцам і амерыканцам паспрабаваць збіць ягоны арэшнік. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником. И посмотрим, что будет. Апошнім часам Пуцін перыядычна палохае захад арэшнікам і заяўляе, што гэтая зброя не мае аналагаў у свеце. Палата дэпутатаў парламенту Чэхіі прыняла законапраект, які абмяжоўвае атрыманне чэшскага грамадзянства расейцамі. Папраўка патрабуе адмовы ад расейскага грамадзянства і замарожвае разгляд заяваў расейцаў старэйшых за 15 гадоў. Выключэнні для ўцекачоў і асобаў, якія ўяўляюць каштоўнасць для Чэхіі. Зараз дакумент адправяць у Сенат, а ўступленне ў сілу чакаецца ў лютым 2025 года. У Рыо-де-Жанейра Санта-Клаус змяніў свае звыклыя сані на гідрацыкл, каб парадаваць дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Акцыю арганізавала няўрадавая арганізацыя «Героі кахання» разам з пажарную брыгадою гораду. Падарункі атрымалі каля 50 дзяцей, якія цярпяць на цэрэбральны параліч, аўтызм ды іншыя хваробы, а таксама іхныя бацькі. Руслан Ігнатович, Белсат. Вяртаемся ва ўкраіну. Паводле ўладаў падчас паўнамаштабнага ўварвання больш за 13 тысяч дзяцей страцілі бацькоў, а жаданне ўкраінцаў узяць малечу ў сям'ю толькі расце. Як жывуць дзеці-сіроты ў ваенны час і як яны знаходзяць новы дом, раскажам у наступным матэрыяле. Я хочу военным стать, чтобы налетали самолеты и ракеты.
Гэта Давид, адзін з 5 дзяцей, якіх усынавілі Алена і Юрый. Такое няпростае рашэнне сям'я прыняла ў пачатку поўнамаштабнага ўварвання России во Украину. Им очень много рассказывали, сколько погибло детей в Буче, в Ирпене. И мы вот, сидя дома, мы не могли никуда выехать, мы решили, давай усыновим ребенка. Причем мы повернулись в один момент друг к другу и говорим, давай усыновим ребенка. Муж успел выкрикнуть девочку. Я говорю, а я люблю мальчиков. Алена и Юрий планавалі ўзяць двоих, але калі сацыяльныя службы прапанавалі 4, сям'я без роздумаў пагадзілася, а потым прынялі і 5-е дзіця. Усе дзеці былі ад адной маці, але розных бацькаў. Некоторых даже на улице находили детей, да, некоторых выброшенных просто на улицу, там на снег, запутался в одеяле. Честно говоря, я очень многие судебные документы по лишению прав предыдущей, так сказать, матери, я даже не смогла дочитать до конца, потому что слезы на глазах, ком, и ну это невозможно просто. А старэйшую дачку давялося двойчы ездзіць у Нямецчыну. У пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны дзіцячыя інтэрнаты эвакуявалі за мяжу. Паводле звестак Міністэрства сацыяльнай палітыкі Украіны перамясцілі каля 200 дзіцячых дамоў. Сярод іх Кіеўскі абласны цэнтр сацыяльна-псіхалагічнай рэабілітацыі, у якім на той момант было 28 падапечных. Частка нашага Барашаўскага раёну была акупаваная. Сюды зайшлі расійскія вайскоўцы. Мы пастанавілі з'ехаць. Дзяцей, вядома, мы вярталі ва Ўкраіну, але ўжо ў сямейнай формы выхавання. Дзеці, якія маюць статус, могуць быць уладкаваныя ў сямейныя формы. Калі дзіця не мае статусу, то бок у яго складаныя жыццёвыя абставіны, яно можа ці вярнуцца ў біялагічную сям'ю, ці можа быць усыноўленае, калі атрымае статус. Пасля вяртання з-за мяжы ў дзіцячы цэнтр паступілі яшчэ 19 падапечных. У асноўным гэта дзеці, пазбаўленыя бацькоўскай апекі, ці чые сем'і застаюцца ў цяжкіх жыццёвых абставінах. Паводле звестак Міністэрства сацыяльнай палітыкі Украіны, колькасць ахвочых усынавіць дзіця павялічылася ўдвая. Паводле стану на ліпень 2024 года зарэгістраваныя 2112 кандыдатаў, а колькасць усыноўленых дзяцей у 2023 зменшылася на 32% ў параўнанні з даваенным часам. Эксперты называюць некалькі прычынаў. Діти до 10 років. На дзяцей да 10 гадоў вельмі вялікі попыт, асабліва калі гэта адно дзіця ці нават двое. На дзяцей да 6 гадоў чарга. Нават калі дзеці маюць пэўныя дыягназы, украінцы стаяць у чарзе па дзяцей да 5-6 гадоў. 200 чалавек на адно дзіця. Людзі жадаюць усынавіць дзяцей, у якіх загінулі бацькі. Насамрэч, так і раней было. Не магу сказаць, што гэта нейкая новая тэндэнцыя. Акрамя таго, з 2022 года усынавіць дзіця могуць толькі грамадзяне Украіны, якія зарэгістраваныя як кандыдаты ва ўсынавіцелі і жывуць на тэрыторыі падкантрольнай Украіне. Падчас ваеннага стану замежнікі не могуць усынаўляць украінскіх дзяцей. Паводле звестак Міністэрства сацыяльнай палітыкі Украіны, колькасць дзяцей-сіротаў і дзяцей, пазбаўленых бацькоўскай апекі, складае каля 46 тысячаў. З іх 7,5 тысячаў з'явіліся толькі за 2023 год. Аднак эксперты лічаць статыстыку неаб'ектыўную праз адсутнасць доступу дзяржслужбаў на акупаваныя Расіяй тэрыторыі. Статус дитина-сирота. Статус дзіця-сирота і дзіця, пазбаўленае бацькоўскай апекі, гэта статус афіцыйны, юрыдычны. Таму, калі мы гаворым пра статусных дзяцей, гэта будзе адна лічба. Калі мы гаворым пра дзяцей, якія цяпер пазбаўленыя бацькоўскай апекі ўвогуле, але пры гэтым не маюць статусу, то іх будзе значна больш. Паводле інфармацыі ўпаўнаважанага ў пытанні правоў чалавека ва ўкраіне, станам на чэрвень сёлета на акупаваных Расіяй тэрыторыі могуць заставацца 1,5 мільёна украінскіх дзяцей. Андрей Сульжиц, Юлия Макаренко, Дмитрий Деркач, Белсат. Амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі ў нашай краіне выпусціла адмысловую заяву. Дыпламаты ухвалілі вызваленне апошнім часам больш чым 200 палітзняволеных, ды заклікалі рэжым Лукашэнкі адпусціць усіх астатніх ягоных апанентаў. З гэтай нагоды амерыканская амбасада апублікавала на сваёй старонцы ў Фейсбуку відэаролік. I'll be home for Christmas. You can plan on me. Будзе цёпла, але спадзевы на снег таксама ёсць. Сіноптыкі спрагназавалі надвор'е на навагоднюю ноч. Гэтым завяршаем наше выданне. Дзякуй за прагляд. Ужо праз момант праграма Белсат Зум, у якой мой калега Вітаў Ціўчык сярод іншага паразмаўляў пра магчымасці навучання па-беларуску для нашых студэнтаў у Польшчы. Застаньцеся з намі.